А ты ведаў, хто маці ўсіх пасхалак? І што пасхалкі з'явіліся не ў гульнях, а значна раней. У фільмах, карцінах і нават праграмах кшталту Excel. Таму давай зараз паглядзім, з чаго ўсё пачалося. Не настолькі даўно. Хоць у пячорах людзі ўжо і хавалі свае сакрэты ў малюнках, мы возьмем перыяд трошачкі бліжэйшы. Памятаеш карціну «Тайная вячэра» да Вінчы? Кажуць, там схаваныя коды, сімвалы і нават музычныя пасланні. Мастакі і раней любілі пакідаць сакрэты ў сваіх творах. Праўда, раней ніхто іх не называў. А вось у геймдэв яны прыйшлі ў 1979 годзе у гульні «Adventure» для Atari. У той час распрацоўшчыкам было забаронена нават згадваць сваё імя ў гульні. Так, ніякага EA Sports. It's in the game. І вось што зрабіў Робін Уоррен, распрацоўшчык той самай Adventure. Ён схаваў у гульні таемны пакой, дзе з'яўляўся надпіс «Created by Warren Robinet». Гэта і стала першай вядомай гульнявой пасхалкай. З таго моманту хваля сакрэтаў у гульнях пачала расці. А чаму назва звязана з Вялікднём? Бо гэта пасхалка да амерыканскай традыцыі, калі дзеці шукаюць схаваныя велікодныя яйкі. Таму кожны сакрэт у гульні гэта як паляванне, дзе трэба быць максімальна уважлівым, каб знайсці сваё яйка. А сёння пасхалкі ёсць паўсюль, нават у Google Chrome. А ты напішы ў каментарах сваю любімую пасхалку і ці шукаеш іх наогул.